Чацвёртая кніга цароў, раздзел 8. І сказаў Элісей той жанчыне, сына якой уваскрасіў, кажучы: «Устань і ідзі разам з сям'ёй сваёй і абжывіся на чужыне, там, дзе зможаш. Бо Господ спаслаў вялікі голад, і ён прыйдзе на гэтую зямлю на 7 гадоў». Яна ж сабралася і зрабіла тое, што чалавек Божы сказаў ёй. І пайшла яна разам са сваёй сям'ёй і абжылася ў зямлі філістынцаў на 7 гадоў. І па 7 гадах жанчына вярнулася з зямлі філістынцаў і пайшла да цара прасіць за дом свой і поле сваё. А цар размаўляў з Гехазі, паслугачом чалавека Божага, кажучы: «Раскажы мне пра ўсе вялікія справы, якія ўчыніў Элісей». І калі ён расказваў пра тое, як Элісей уваскрасіў мёртвага, з'явілася жанчына, сына якой ён уваскрасіў, і маліла цара аб доме сваім і палях сваіх. І сказаў Гехазі: «Гаспадару мой цар, гэта тая жанчына, і гэта яе сын, якога уваскрасіў Элісей». І запытаўся цар у жанчыны пра гэта, і яна адказала яму. І цар даў ёй аднаго скапца, кажучы: «Вярні ёй усё, што яе, ды ўсе даходы з поля ад дня, у які пакінула яна зямлю, і аж да цяперашняга дня». І прыйшоў Элісей у Дамаск, а ў той час хварэў Бенадад, цар Сірыі. І паведамілі яму: «Прыйшоў сюды чалавек Божы». Тады сказаў цар Газаэлю: «Вазьмі дары з сабою і ідзі насустрач чалавеку Божаму і спытайся праз яго ў Господа, кажучы: ці падымуся я з гэтае хваробы сваёй». І пайшоў Газаэль насустрач Элісею, маючы з сабою дары і ўсе багацці Дамаска цяжарам на 40 вярблюдаў. І прыйшоў ён і стаў перад ім і сказаў: «Сын твой Бенадад, цар Сірыі, паслаў мяне да цябе спытаць, ці я падымуся з гэтае хваробы сваёй». Элісей сказаў: «Ідзі і скажы яму, ачуняеш. Але Господ аб'явіў мне, што ён памрэ». І наставіў Элісей вочы на яго і доўга углядаўся, аж той занепакоіўся. І пачаў плакаць чалавек Божы. Газаэль спытаўся ў яго: «Чаму плача гаспадар мой?» А ён адказаў яму: «Бо я ведаю, якое няшчасце ты зробіш сынам Ізраэля. Іх мураваныя гарады агнём спаліш, а ваяроў іх мечам заб'еш, і дзяцей іх пазабіваеш, і цяжарных жанчын пасячэш». І Газаэль сказаў: «Хто бо такі паслугач твой гэты сабака, каб рабіў такія вялікія рэчы?» І сказаў Элісей: «Господ аб'явіў мне, што ты будзеш царом Сірыі». Калі пайшоў ён ад Элісея, прыйшоў да гаспадара свайго. Той спытаўся ў яго: «Што сказаў табе Элісей?» І ён адказаў: «Ён сказаў мне, што ачуняеш». І калі прыйшоў Газаэль на другі дзень, узяў подсціл і намачыў у вадзе і палажыў на твар яго, і той памёр. І Газаэль стаў царом замест яго. На 5-й год Ярама, сына Ахаба, цара Ізраэля, а Язафат быў царом Юдэі, Ярам, сын Язафата, стаўся царом Юдэі. Меў ён 32 гады, калі пачаў цараваць, і 8 гадоў цараваў у Ерусаліме. І хадзіў ён дарогамі цароў Ізраэля, як рабіў дом Ахаба, бо дачка Ахаба была яго жонкай. І рабіў ён тое, што ліхім было ў вачах Господа. Але Господ не хацеў знішчыць Юдэі дзеля паслугача свайго Давіда, як ён абяцаў яму даць светач яму і сынам яго на ўсе часы. У дні яго Эдом паўстаў, каб не быць пад Юдэяй, і паставіў сабе цара. І Ярам пайшоў у Сейру, і ўсе яго калясніцы з ім. І ўстаў ён ноччу, і ўдарыў эдомцаў, якія акружылі яго, і кіраўнікоў калясніц, і народ уцёк у свае палаткі. Такім чынам Эдом узбунтаваўся, каб не быць пад Юдэяй, па сённяшні дзень,
Тады ж адышла таксама Лебна. А астатнія дзеянні Ярама і ўсё, што ён зрабіў, ці ж гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Юдэі. І супачыў Ярам з бацькамі сваімі, і быў пахаваны з імі ў горадзе Давіда, і па ім цараваў сын яго Ахазія. На 12-й год Ярама, сына Ахаба, цара Ізраіля, пачаў цараваць Ахазія, сын Ярама, цара Юдэі. Ахазія меў 22 гады, калі стаў царом, і 1 год цараваў у Єрусаліме. Маці яго на імя Аталія, дачка Амры, цара Ізраіля. І ён хадзіў шляхамі дому Ахаба і рабіў тое, што ліхім было перад абліччам Господа, як дом Ахаба. Бо быў ён зяцем роду Ахаба. Таксама пайшоў ён разам з Ярамам, сынам Ахаба, ваяваць супраць Газаэля, цара Сірыі, у Рамот у Галааде, і сірыйцы паранілі Ярама. Ён вярнуўся ў Ізрагель, каб лячыцца ад ран, якімі паранілі яго сірыйцы ў Раме, калі ён ваяваў супраць Газаэля, цара Сірыі. А Ахазія, сын Ярама, цар Юдэі, пайшоў наведаць Ярама, сына Ахаба, у Ізрагель, бо той хварэў.